Што здзіўляе польскіх актораў у беларусах? Як беларускі актор працаваў кур'ерам у Польшы, а зараз ладзіць спектаклі, на которые ходзяць палякі? Парада на мільён для беларускіх творцаў. Як заяўляць пра сябе у Польшчы? Гэта падкаст зроблена ў Польшы. Мяне зовут Тацяна Дзямчук, і мы пачынаем. Аўташкола для сваіх у Польшчы. Дэніс Драйв. Офісы ў 3 гарадах. Варшава, Вроцлаў, Тrójmiasto. Навучанне на зразумелай для вас мове. Высокі ўзровень сервісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 до C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерак смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Прывітанне, Андрей. Привет. Ты мяне не ведаў, а я цябе ведала яшчэ з РТБД ў Беларусі. Вот так. Вот так вот. Таму што я Ой, хадзіла на спектаклі, я сёння ехала, калі ўспамінала, але, не помню. Мне падаецца, я на весь рэпертуар РТБД хадзіла, і, карацей, как-то адтуль яшчэ помню. Раскажы, калі ласка, што ты зараз тут робіш? Як даўно ты тут? Живу, не тужу. Мы з сям'ёй пераехалі 21-м. У жніўні 21-го года. Вось от той пары жывем, творым, працуем, намагаемся развівацца, намагаемся рабіць штосьці добрае, светлае і выгаднае, да, для ўсіх. У Варшаве. Увесь час у Варшаве. Ну, мы трошкі матаемся. У жонкі праекты ў Познані, у мяне праекты ў Любліне. А так, калі сім, ездзім на гастролі, ездзім на фестывалі. І мне падаецца, мы пакуль усё яшчэ не акрэслілі, таму што я так размаўляю, раскажы, чым ты займаешся зараз увогуле гэты 5 год? Усё ж такі зноў-такі тэатрам. Якія ролі? Мы з табой, калі да запісу размаўлялі, што гэта і драматург, і рэжысёр, і дырэктар. Што ты робіш? Вось гэта ўсё. Не, шчыра кажучы, мы ж не з самага пачатку пачалі і прыйшлі ў той стан, у якім знаходзімся. Так? Мы распачыналі з таго, што проста прыехалі і проста пачыналі новае жыццё без знаёмств, без нейкіх, нават, скажам, перспектываў. І я ўвогуле не думаў займацца тэатрам. Гэта было нейкім такім, ўсё, дзякуй. Які тэатр, пра што гаворыць. Мовы не было? Польскай? Не. На той момант дзень добры, чэсць. Все вы там былі. Як усе усім вядомай песенкі. Дзень добры. Мовы няма, сяброў няма. Нейкіх грошаў няма. І ты пачынаеш проста працаваць там, дзе штосьці плоцяць. І там, дзе не трэба мова. Таксулка, кур'ер, масоўка. Масоўка в фільмах. Усялякіх там зглашаеш, просто пішаш, што я там магу прыехаць сваім самаходам, здымуся за 200 злотых. Мне сяброўка распавядала, што гэта не так складана трапіць насамрэч. Асабліва яшчэ яна казала, што нават са сваім дзіцёнкам, там що там фактурны дзіцёнак, там на кудрявыя, карацей, іх прям, как-то так набіраюць. А для чаго гэты досвед увогуле? Там добра плацяць, ці гэта было просто по приколу, не ведаю, в польскіх фільмах сняцца. Слухай, гэта такое, можна патлумачыць, што такое крок по кроку, тое, чаго я не вывучаю. Я ніколі не быў масоўцы. Першае, мне ўвогуле стала цікава, як, што, куды. Па-другое, невялікія, але ўсё ж такі грошы. І ты як бы выцягваючы сабе з гэтай дэпрэсіі, калі ты астаўся сам-насам з сабой і ўсё сваё жыццё аддаў на алтарь мастацтва, і ты хацеў неяк так бліжэй сябе падмануць, ці што, не ведаю. А што за кіно, дзе цябе можна пабачыць? Я не ведаю, што за кіно. Нават не глядзеў? Не, потым жа я ўжо здымаўся як актор, мяне запрашалі, і przez myk, самый гэты 25-го года вядомы. Але мы гаворым, калі пра самы пачатак, 21-22 год, то ты як бы пра гэта не думаў. Дзякуй Богу, ратавала на нейкі час, гэта такая праграма была інстытуту тэатральнага, рэзідэнцыя.
цябе прымае нейкая установа, нейкі тэатр, плоціць нейкую стыпендыю, каб ты інтэграваўся і проста паглядзеў, што такое тэатр польскі. Это для Ось. беларусаў ці это было для Гэта было ўвогуле? для беларусаў, пасля Ага. пачатку вайны гэта стала для беларусаў і украінцаў, а потым стала толькі для ўкраінцаў. Мгм. Але вось мы патрапілі ў першую і другую наборы і паглядзелі, што такое польскі тэатр. І пры гэтым мы намагаліся рабіць, таму што гэтая рэзідэнцыя яна ўвогуле не вымагае нейкіх вынікаў. Мгм. Гэта даецца табе, каб ты можаш сабе Так а што вы там устроіць рабілі? Ну, рэлакс. типу, вы хадзілі па Выхадзілі глядзець спектаклі. Такое, Мы знаёміліся, размаўлялі з дырэкцыяй, з кіраўнікамі, з акторамі, сустракаліся, ўвогуле глядзелі праграмы, якія яны там робяць, як ідзе камунікацыя з гледачамі, як ідзе камунікацыя з працаўнікамі на розныя групы. І гэта ўсё для мяне было вельмі вялікім і вельмі важным досведам, на які я стабільна звяртаў увагу. І вось нашай групе вельмі не хацелася проста так губіць гэты час. Ваша Да. група это, ну, акторы былі, рэжысеры. Былі акторы, рэжысеры, да, на той момант абсалютна незнаёмыя паміж сабой. Блин, Максим, я хотела рекламу вставить, но просто некуда было. Адзінае, куды я могла вставить рекламу, гэта типу записать, а на чым ездзяць ваши акторы у спектаклі, ну, на спектаклі. І, напрыклад, Андрей бы мне адпавёў: ну, на автобусе. А я бы сказала: а ведаеце, што трэба зрабіць, каб ездзіць не на автобусе? Реклама. Прыходзьце ў аўташколу Дэніс Драйв і вучыцеся кіраваць машынай. Вот, і не ездзіце на аўтобусах і цягніках. Вот такі мне быў план. І, дарэчы, хутка адкрыцца філіал у Беластоку. А ў Беластоку, мне падаецца, нашмат менш перакрыжаванак, і там прасцей ездзіць. Всё. Вось мы зрабілі некалькі праектаў, якія потым проста існавалі і Проект гэта, Далі. ну, спектаклі, пастановы. да. А існавалі это што ты маеш на увазі? Ну, там гледачам. Які мы маглі прадаваць. Окей. На першым этапе мы прадавалі ўвогуле за 15 злотых. Калісьці там мы не прадавалі квіткі, просто ставілі куфар такі нібы тут. Калі ласка, можете данаціць. Хтосьці данаціць, хтосьці не. Якое было самае, ну, не ведаю, можа, здзіўленне, вот, чым польскі тэатр адрозніваецца ад беларускага? Такое генералізованае пытанне? Ну, можа, сістэма гэта, да? А што цябе, можа, моцна ўразіла? Мяне моцна ўразіла асабіста тое, што тут няма такога разумення, як у нас трупа. Да, такая стабільная трупа і... З фоткамі на сайце? Да, не, яны ёсць. Окей. Але не так функцыянуе. Ну, то бок і трупа ёсць, але яна не там на вялікім тэатру не 50, не 70 чалавек. 15 чалавек. 12 чалавек. То бок ты, якія заўсёды ёсць. Але на праект выклікаюцца іншыя акторы з іншых тэатраў, іншых гарадоў і гэтак далей. Запрашаюцца спецыяльна пад гэты праект гэтую ролю. Гэта адказнасць рэжысёра, прадзюсара. Вось што мне спадабалася, тое, што няма такой затхласці. Няма таго, што мы сядзім 30 гадоў, мы ведаем свае ролі, мы ведаем сваю плуа, мы ведаем сваіх всех. Ну, вот голос это, да. Да. Якім голосам я буду выходзіць і размаўляць, да? Абсалютна. То бок з'яўляюцца штампы. Ты жывеш у тым асяроддзі, у якім табе ўжо камфортна, ты ўсё ведаеш. А тут такого няма. Тут заўсёды ёсць нейкі дыскамфорт, в хорошем сэнсе. Ёсць пастаянны прыток новай крыві. Ну, факт. З'яўляюцца людзі, з якімі ты ўжо такі, ну, трэба канкураваць трохі. Тонус такі, да? Абсалютна. Гэта мне вельмі імпанавала, мне і зараз імпануе. Калі ты спыняешься, ты дэградуеш. Альбо ідзі наперад, альбо... То бок у іх тут некая, так, я так разумею, агульная база дадзеных, ну, што яны как-то падбіраюць, не ведаю, вызываюць этих актораў з розных тэатраў, я так разумею? Я не магу сказаць, што ёсць, магчыма, ёсць нейкая база. Ну, тут працуе, можа, нейкая ўсё ж такі чалавечы фактар. Я ведаю таго, хто падыдзе. Окей. І я не дастасоўваю ролю пад тых, каго мне даюць на выбор. Да? У нас вот, пожалуйста, становитесь. Не, я ведаю, каго я хачу, я ведаю, як з ім працаваць, напрыклад. Я ведаю, што менавіта ён ці яна выканае тую ролю, як я хачу, як рэжысёр. Всё, запрашаюць, заплацяць ганарары,
вельмі часта ёсць гатэль у тэатры. Такі некалькі там памяшканняў. То бок, ну, каб яны прыехалі, пажылі. Да, прыязджаюць людзі, яны там жывуць, каля ласачка. Ходзяць штодзённа 8-гадзінны працоўны дзень. З 10 до 2, з 6 до 10. Вось па 4 гадзіны так. Так. Все, кожны дзень. Там. Нядзеля, выходны. Прикольно. Ну, атрымліваецца, так разумею, што ну, для актора ў Польшы вельмі важна неяк сябе яшчэ ну, там прадзюсірваць. Ну, я так разумею, Абсалютна. Ну, вот, Каб пра цябе чулі. Такі бізнес, па сутнасці. Гэта канкурэнтна здольнае асяроддзе. І табе вельмі важна мець сваю марку, мець сябе як брэнд, не даваць сабе слабіну, не даваць тое, што божа, і так возьму, так каго возьму. Ну, я ж тут кароль. Не. Калі ты кого-то конкретного прям зараз показваеш, я не ведаю каго. Не, это такі агульны вобраз людзей, ну, яны паўсюль ёсць. І тут таксама ёсць. Я ж не кажу, што тут зусім іншый свет. Ну, вы полюсируете, ну, как это такое усреднённое, что есть. Да, но ёсць розніца, і яна адчувальная, і мне гэта вельмі падабаецца. Хаця таксама пры гэтым мне вельмі падабаецца вось гэтая наша блізкая ментальнасць, славянская ментальнасць. І вось тут нейкі добры баланс, адэкватны баланс і ментальнасці, і ўсё ж такі канкурэнтназдольнасці. Ці свая трупа? Мы намагаемся стварыць такую творчую прастору, мы называем тэатральнае бюро. Да? Гэта тэатр, але пры гэтым пры ўсім да яго абсалютна спакойна датычныя ўсе, хто гэтага жадае. Гэта прастора для тых, хто хоча заставацца ў творчасці, прафесійныя акторы, рэжысёры, драматургі, кампазітары, сцэнографы. Маё пытанне, собственно, ў чым, да? 21-22 год, масовкі, таксі, кур'ер. Ну, так. І на сённяшні дзень гэта ўжо ну, некая такая майстэрня, бюро. Як все ж таки, хто зацягнуў і ў гэты канкурэнтны рынок, як ты туды трапіў? Паволі ствараліся праекты за свой кошт. І ў нейкі момант паўстала пытанне, што просто гэта не можа існаваць у тым стане, якім існуе зараз. А што ты тут маеш на ўвазе? Ну, то бок, ставіліся спектаклі за свой кошт? Да. Ну, тыпу, Да. фактычна, вы там все самі аплачвалі, да? Пры гэтым, пры ўсім, з'яўляліся нейкія людзі ці арганізацыі, якія так чи сяк дапамагалі. Калі яны ўжо бачылі, што хтосьці Так, штосьці робіць. абсалютна. Вось калі б сядзеў і чакаў, Ну, вот да, боже, знаешь, такой, я когда актор. мне дадут, я поставлю. Не, Ага. ты пачынай працаваць і пакажы ўсім, што ты здольны і што ты можаш, і што, да, гэтыя прадукты, праекты меюць магчымасць на існаванне. То бок не проста адчыталіся, зрабілі разок, до відзення. Не. Ты пачынаеш гэта даказваць, бароцца. Ну, потым людзі так, слухай, бачылі, чулі. Давай, пішы грант. Ну, то бок, ты пішаш уже так, оп, раз, два, три. Это какие-то вот эти НДА тут, ну, вот, или что тут? Фундации? Вось менавіта для гэтага, так, каб атрымліваць грант ад, напрыклад, міністэрства ці другіх арганізацый дзяржаўных польскіх устаноў, ты павінен мець нейкую пазажандовую арганізацыю. Ну, то бок, ты не можаш прыйсці, я такі прыгожы і красівы, дайце мне грошы. Добра, Короче, а як нічого сабе просто не праверыць? Да? Ну вот, для гэтага ёсць НИП, КРС, все твои у адкрытым доступе, усе могуць праверыць, хто фундатар, што там, справаздачу і гэтак далей. Ну і вось тады гэты грантадаўца можа даць табе грошы. Калі ты дакажаш, што твоя думка, твоя ідэя, яна... Ну, паўсюль хіба. Абсолютно. А ці тут, ну, рынок вот этих грантаў, ён... Я не ведаю, не то, што рынок этих грантаў. Ці гэта было досыць складана, ці, ну, вот, як увогуле, па тваіх адчуваннях? Самае складанае гэта рабіць справаздачу. Як заўсёды. Мы атрымалі ў мінулым годзе грант ад Міністэрства культуры ўжо.
і рэалізавалі праект. Вось апошні праект гэта бежанцы 1915 па książki Анеты Прымакі-Онішк, да, і ён, дзякуй Богу, выстреліў, і тое, што мы за 5 месяцаў сыгралі 15 разоў, Это шмат. ну, то бок гэта да, і 4 фестывалі, запрашоныя на гэты год яшчэ на 5 фестываляў. Ну, такія агульнапольскія ўжо. Да, ну, то бок абсалютна польскія, не агульна, а просто польскія, да. Да, я же так... Ага. Вось. Ну і, да, ідзем далей. І Цэнтрам дыялогу Мірашаўскага, вельмі выбітная арганізацыя польская, якая займаецца менавіта дыялогам паміж палякамі і краінамі ўсходняй Еўропы. І дзякуючы ім мы арганізавалі лабараторыю. Драматургічную лабараторыю, простыя словы. Вось летам была першая эдыцыя. Вось зараз чакаем адказ на другое фінансаванне, і ўжо будзе другая эдыцыя. Хочам кожны год, канешне, ну, паглядзім. Трошки яшчэ на крок назад. Вось ты так сказаў, што ну, калі пераязджалі вы сям'ёй, то ну, как бы акторам ужо і не было ідэі, що тут рабіць. А ну, все ж таки, што змянілася, дзе вот этот был пераломовы момант, ведаеш, ну, вот, што все-таки, ну, тому што я чую, што это багата выдаткаў, ну, типу, за свой кошт, што вы рабілі, колькі гэта сіл. Ну, на мой, как бы, як мне чуецца, такая ва-банк трошки ігра. Ну, Наступае, надыходзіць момант, калі ты чуеш у сябе ў галаве не магу маўчаць, да? І калі пачалася вайна, то просто ты павяртаешся ў тое поле, на якім ты можаш штосьці зрабіць. твоя мова, па сутнасці, Да. як ты гэта... Гэта тое, што яно не згубіцца, калі ты маеш штосьці, правільна? Яно просто так дзесьці там на яшчычак паложана, там дзесьці там ляжыць. І ты разумееш, што вось гэта зараз твоя неяк зброя, можна сказаць. Ты можаш гэтым зрабіць штосьці добрае і штосьці правільнае, па-першае. Ну і все, і пачалося. І вось упершыню я сябе спрабаваў як рэжысёр. Ну, то бок у Беларусі, ну, толькі актор. Ну, Я в Беларусі быў толькі актор, абсалютна. Як это Ой, змены? вельмі стрёмна было. Вельмі прикольно, вельмі... Я забыў, што такое волнение, хваляванне. Я забыўся, што такое перад сцэнай выходзіць як актор і вельмі моцна хвалявацца. Да, ёсць такія, што-то там. Але неяк ужо гэта паізнасілася. Ужо колькасць роляў і... А тут что-то новенькое. Тут что-то такое... Да. Ну, яшчэ адначасова вельмі складана быць і акторам, і рэжысёрам. І вось першы праект ён быў менавіта такім. Ну, а оно выстреліло таксама, і былі на 2 міжнародных фестывалях, хаця пастаўлена было за 4 дні. Мы выдумалі новы, як это сказаць, новы жанр. Новы жанр, стыль, ці штосьці такое. Чытакль. Чытакль. А што это такое? Это... Чытаць, там есть что-то... І не чытка, і не спектакль. Это ўжо і не чытка, але яшчэ як бы і не спектакль. Але гэта вось у тым матэрыяле, бо гэта вербацім, ён сыграў вельмі моцна. То бок не тое, што акторы не мелі у галаве словаў, але яны трымалі ўсё ж такі паперкі і чыталі як бы словы жывых людзей. І ну, як бы вельмі было кайфова. Ці граеце вы зараз па-польску? Зараз акурат усё, што мы граем па-польску. Як? Ну, ты ведаеш, усё ж такі для актора, ну, на мой погляд, ну, мова гэта, ну, прям інструмент, который павінен быць, ну, дасканалы. Як вы вучылі гэта ўсё? Хто вам ставіў гэта прызнашэнне, не ведаю, вымаўленне? Мы вельмі намагаемся, каб заўсёды у калектыве спектаклю прысутнічаў хаця б адзін этнічны поляк. Атрымліваецца, у майстэрні зараз ёсць людзі, которые, ну, пастаянна, я так разумею, да? Ну, в калектыве. Да. І вы запрашаеце кагосьці, Да. вот, як іншыя тэатры, якога-нибудь Да. паляка. Каб ён... Плоцім ганарар, дамаўляемся.
Побудь І чалавек полякам у працуе. нас тут. Не, якби, мы так вот мешаем. Да? У галеры, у спектаклі там ёсць этнічны грэка-шатландзец, ураджоны в Амерыке, размаўляючы па-польску. Гэта вельмі, вельмі пра нас. Прям. Ну да, слухай. Вось у бежанцах таксама ёсць польская акторка беларускага паходжання, дарэчы. Вось. Ну і далейшыя нашы працы, яны таксама ідуць з тымі... Это такая стратегія? Ну, запрашаць Гэта, паляка? да. Таму што гэты чалавек можа дапамагчы табе, ён чуе, як ты камунікуеш, ён дае табе той узровень, на які ты апіраешся. І ты цягнешся до гэтага ўзроўню. Ты такі, не что-то вот яшчэ, а вот тут он. Ну, там же прям вот это важно, ну, как... Абсолютно. Я не ведаю, как это назвать нават, вот это вот тело мовы гучала как-то. Таму што ты разумееш, да, як яно, ты можаш прачытаць, як яно Так. гучыць, але ты не ведаеш, як, ты правільна кажаш, Ну, вот цела ш- мовы. што-то Што да. пры гэтым, Ага. як там, чаму, з якой інтанацыяй, які пасыл, які позірк. Гэта ўсё вельмі важна для таго, каб дайсці і данесці. Да? Як вучыў польскую? Ну, акрамя таго, што тебе калегі, акторы как-то подцягваюць, я так чую, і, ну, на сённяшні дзень таксама. Памыляўся і не На сцэне? хваляваўся. Ну, на сцэне то ўжо ты ж як бы рэпетуеш і ідзеш, а не, першасна гэта камунікацыя з людзьмі і а вось як там па-польску, прашу пана, такі гęś, такі duży nad jeziorem, ten lebędź, dziękuję bardzo. І так, ти вучиш мову, ну щиро кажучи. Мне падаецца, тут акторская твоя адукацыя вельмі, ну і в прынцыпе навык вельмі дапамагае. Любоў да грання ў кракадыла, да, вось гэта ўсё. Там і все тебе разумеюць, і все бач, і ніякай прэтэнзіі ніколі. Таму што яны бачаць, што ты не ты не парадзіруеш, ты не ставішся з нейкай такой непавагай ці не, я шчыра хачу, але пакуль не магу. Змагу. Але не буду чакаць, пакуль я змагу і вось загавару. Я буду гаварыць так, як ёсць. І патрохі, паволі буду выхадзіць на той узровень, які вельмі добры. Аўташкола для сваіх у Польшчы, Дэніс Драйв. Офісы ў 3 гарадах: Варшава, Вроцлаў, Труйместа. Навучанне на зразумелай для вас мове. Высокі ўзровень сэрвісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 до C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрак смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Скажи про свою майстэрню ўвогуле зараз. Ведаеш, так, ну, чым вы займаецеся, ну, розныя напрамкі? Я так разумею, тому што, пра што я ведаю, тому што я вельмі хочу запісацца ўсё яшчэ, как я табе казала, ўсё яшчэ, то серада, то там некая субота была, і я ўжо прям з менеджером вашим, не ведаю, з кім я перапісваюся в інстаграме, они такі, Тацьяна, ну, может, тут, а? Я говорю, ну, можа быць. Ну, то бок, это акторская школа. І ввогуле, ну, распавядзі, да, вот чым займаецца Байтар? Слухай, ну, у нас некалькі напрамкаў, некалькі кірункаў, якія мы намагаемся саблюдаць і развіваць. Гэта, па-першае, мы вельмі хочам стварыць базу сучаснай беларускай драматургіі, тлумачэння на язык польскі. Вау. Каб палякі гэта больш ахвотна... А што першае будзе там? Ну, вот это, знаешь, беларуская драматургія, з паўлінкі павінна пачынацца, ці што? Не, сучасная. Сучасная, окей. Гэта, канешне, такое вельмі складанае паняцце ўвогуле сучаснасць. Ад якога часу мы гэтую сучаснасць як бы ўвогуле адлічваем. Але не, ну, то бок, ні купалінка, ні купала. Яны тлумачаны ўжо, так? Яны зроблены і даступныя. А вось сучасныя маладых драматургаў, маладых тварцоў, яны, канешне, хацелася б, каб дайшлі тут і зараз да палякаў і выйшлі неяк так у
польскую творчасць. Вось, дзеля гэтага менавіта і ствараецца лабараторыя драматургічная, на якой з'яўляюцца заўсёды новыя п'есы. Я думаю, што вельмі хутка мы скончым стварэнне сайту, на якім будзе база, і паступова яна, канешне, будзе пашырацца, і даступнасць усіх, хто мае ўжо тлумачэнне на польскую мову, ці адразу пісаў, напрыклад, па-польску, яна будзе туды дадавацца і даваць доступ для вось польскіх тварцоў, польскіх тэатраў. Сама лабараторыя, вось, як я кажу, гэта таксама наша дзейнасць, вельмі важная, за якой увогуле хочацца гэтым займацца. Гэта цудоўная прастора, калі ты тыдзень жывеш там у Любліне, у нас вось партнёры цэнтрам культуры ў Любліне, усе тварцы жывуць, ядуць, размаўляюць, Вы туды твораць. прыязджаеце? Да, І мы робіце- тыдзень там сядзім і лабаратарыруем. Это, ставіце нешта, напрыклад. Пішам. Пішаце. Ёсць драматург і рэжысёр. І вось альбо поляк драматург, альбо беларус драматург і Клас. іншы альбо то бок няма беларус, няма поляк, няма сэнсу. Хочам навязаць дыялог. І вось 10 чалавек яны з'яўляюцца там, працуюць, твораць. Ёсць цудоўныя куратары, ёсць цудоўныя лектары, якія кожны дзень штосьці там даюць, нейкія размовы, нейкія тэмы. Это уже з боку польскага, вот этого цэнтра культуры. Да, там яшчэ наша знакамітая Ірына Лапо, досвед, Роман Паўлоўскі, куратар, нет-тэатр польскі. Вось мы неяк так вельмі навязалі вельмі добрыя стасункі і перспектыўныя ўзаемаадносіны, там і развіваем іх. Далей, што ў нас? У нас, канешне, сам тэатр, гэта гранне спектакляў, стварэнне новых праектаў. Тут няма чаго казаць, просто назірайце, слядзіце, купляйце квіточкі і прыходзьце на спектаклі. Граем у розных прасторах. Гэта вы выбіраеце, ці это таксама ўжо нейкія кантакты, сцэны, кантакты. которые вас прымаюць з Гэта задавальненнем? кантакты, гэта у большасці ты калі пачынаеш глядзець на рыначную стоимасць, рыначны кошт. Ну, ты думаю, в тэатр-студыі захацелі вы, напрыклад, там, да, що там напісаць трэба ім, ці это... Да, пішаш, і хутчэй за ўсё яны табе адкажуць, што да, канешне, вось наш прайс. Ты глядзіш на прайс, падлічваеш, колькі ты можаш зарабіць, тому што мы не прадаем квіткі даражэй за 80 злотых. Ты падлічыў, ага, мінус 10 тысяч. Оно нам трэба. Ну, то бок, яно не то, што, яно трэба. Трэба граць, трэба, каб пра цябе казалі, трэба, каб пра цябе пісалі і рэцэнзіі добрыя. Ты гатоў не зарабляць, гатоў, каб гэта проста было і працавала. Але калі ты павінен дзесьці знайсці 10 дадатковых тысячаў са сваёй кішэні, ну ты як бы падумаеш 3 разы. Все грошы, карацей. Всё, конечно, всё Што мы грошы. туда? Супер. Атрымліваецца, граеце спектаклі. Вот это ёсць некая пастаянная трупа, куды вы запрашаеце яшчэ палякаў. Не, кожны праект гэта Асобныя людзі. асобны калектыў. То бок таксама як вось Як і тое, што я палякі, кажу. то, што ты кажаш. Да, ты запрашаеш, таму што разумееш, што гэты чалавек табе вось Пішацца. ідэальна. Ну і студыя. Студыя там, дзе мы займаемся выхаваннем новых маладых артыстаў. Так прагучала зараз так амаль патрыятычна. Мне вельмі спадабалася, калі моя адна з цудоўных вучаніц сказала, а я ўжо і забыўся. Яна сказала, ты калісьці сказаў, што вось мы зараз тут, якія знаходзімся, мы адказныя за будучыню беларускай культуры. Яна кажа, мне гэта запала. І вось таму паўстала яшчэ такое творчае асяроддзе, які называўся проста Дом культуры. І две мои цудоўныя дзяўчыны, прывітанне, твораць гэтую прастору для людзей, якія хочуць выступіць. Адкрыты мікрафон,
для ўсіх, хто займаецца творчасцю. То бок гэта можа быць Вершы, верш, спяваць. песня, проза і гэтак далей. Мгм. Вось было 2 дні таму трэцяя ўжо эдыцыя, і кожны раз все больш і больш людзей. То бок спачатку было 10, потым 30, зараз 40, і ўсё гэта ідзе. І мы намагаемся таксама нейкі грант выбіць, каб потым выдаць вершы незнаных беларускіх тварцоў, але вершы, прабачце, калі-некалі нашмат лепей, чым тое, што мы вывучалі у Беларусь. да, у Белліце. У Белліце, боже, забытая формулировка. Да, ну то бок, і зачастую людзі просто пішуць гэтае ў стол, таму што альбо няма Ну прасторы, так. Альбо нема- Інстаграмчик можна там, я не ведаю. да, що там ще. максімум. Ну так. Альбо няма нейкай адчування, што цябе падтрымаюць. Мгм. То бок мы ж выхаваныя ў тым, што сядзі не Асаромецца чырыкай, трэба, да, это ж... конечно. Калі я ехаў паступаць у акадэмію мастацтваў, з мяне весь автобус смеялся. Да. А ты куды едзе? Ну, ночной автобус. Адкуль ты? Столін. Столін. Мгм. Еду да Гарыні, там поезд, і гэта ў 3 ночы, а все вяртаюцца з ночных Голливудаў, да, і там знаёмыя, што ночной пазік такой едзе по этому, по шашке гэтай польскай, дарэчы. І мне пытаюцца, а ты куда? Я говорю, ну, поступать еду. Мне 21 год уже был. Дарэчы, это ўжо неяк... А, то бок не в 17 ты поступал. Не. Мгм. Ідзі працуй, у тебе ўжо як бы адукацыя ёсць, у тебе там ты пасля арміі там. Ідзі працуй. Ну, Ну ты поступать куда ты едешь? все, кто? Ну ладно, на кого? И я вот с дуру ляпнул на актера. И я так, боже, зачем я сказал? Надо было сказать на электрика, на кого-нибудь. Ну, там. Вось, ну, але ўсё ж таки, я ж не выскочыў з автобуса, я поехаў дальше. Я поступіў, я адвучыўся, я працаваў і далей гэтым займаюся. А я не ведаю, што сталася з чалавекам, які смяяўся ад мяне. Мгм. І важным элементам являецца тое, што не ўсе могуць пайсці далей, калі з яго смеюцца. Некаторым просто трэба неяк сказаць, што той, хто смяяўся, ён ідыот. Не ты. Ты можаш, а калі можаш, мусіш. Мгм. То бок гэта твоя адказнасць. Калі у тебе ёсць талент, ты не можаш яго не дзяліцца з людзьмі, не рабіць штосьці з гэтага. Ну вось і гэта дом культуры менавіта То бок робіць. проект называецца Дом культуры. Дом Яго культуры. можна знайсці В інстаграме ёсць старонка. в Калі ласка, інстаграме. подписывайтесь. Да. Подписывайтеся, пашырайце сваю творчасць, Да. талент не трэба І дзяліцеся з іншымі, не толькі не так. толькі сабой. Атрымліваецца студыя, сам непасрэдна спектакль і лабараторыя. Это асноўнае Да. такое поле вашай дзейнасці. Ну і, канешне, мы чацвёртае дадатковае, як уже інстытуцыя праўная, інстытуцыя юрыдычная, мы як асоба праўная, мы дапамагаем людзям праводзіць нейкія праўныя рэчы культурніцкія. Окей. Калі штосьці з'яўляецца, да, у чалавека там Моноспектакль. моноспектакль. І на гэта ёсць нейкія выдаткі. А ён адзін. Вот тое, што мы казалі, што табе як асобе ну не дадуць нічога, таму што гэта трэба даказаць і паказаць паперкі, што ў цябе няма там долгов, да, няма нейкіх там правапарушэнняў, юрыдычнай адказнасці. І тады, да, і вось патрэбны бухгалтер, патрэбны піты, зусы і гэтак далей. Ну і наколькі магчыма, мы гэта дапамагаем тым, хто звяртаецца. Это не для того, щоб звярнуліся там усе. Мы ж не ўсіх можам пацянуць, але штосьці таксама дапамагаем, і калі будзе шырыцца наш калектыў не толькі творчы, але і тэхнічны, адміністратыўны, будзем ўсё больш і больш гэтым займацца і дапамагаць. Ну і да, і нейкія таксама прадукты ўжо гатовыя, таксама могуць уваходзіць у наш рэпертуар.
Ну, я правильно разумею, што калі, напрыклад, чалавек, вы там, да, хто-то з нашых гледачоў, творчы чалавек, там, не ведаю, рэжысёрка, рэжысёр, аўтары і гэтак далей, і яны, ну, неяк так не ведаюць, што рабіць, яны могуць неяк звяртацца, і гэта можа быць какое-то супрацоўніцтва. Абсолютно. Мгм. Я не буду говорить, все, летите, да? Так, я просто, Зноў ну, таки, так... абсолютно. Звяртацца, да. Што далей мы з гэтага зробім? Ужо Это не так. прыватныя размовы. Як бы. Прыватныя размовы могуць Да. быць, да. Як падтрымліваць вас, акрамя распаўсюду, ну, там, да, падпісвацца на Інстаграм? Як яшчэ можна падтрымліваць тое, што вы робіце? Прыходзь на нашы спектаклі, Мгм. гаварыць пра нас. Калі ёсць нейкія сябры, якія вось мараць, шукаюць, куды б патраціць свае мецэнацкія сродкі, таксама да нас. Мы зараз робім збор на новы спектакль, які мы не можам выбіць грант, але мы не можам яго не сыграць. Это какой-то Да. краудфандинг. Да, Ну, у нас мгм. ёсць адкрыты краўдфандинг на жутцы. Мгм. Збіраем і вельмі хачу яго у сакавіку, так красавіку адпрэм'ерыцца. Мгм. Цудоўны, вельмі кайфовы тэкст, сучасны. Тэма менавіта вось такая чалавечая. Не буду спойлеріць, але тая тэма, якая будзе цікава не толькі беларусам. Мгм. Тэма цікавая ўсім і зразумелая ўсім. Нема нейкіх Что там... там за тема такая? А вось прыйдзеш. Няма тэрыторыі, няма часу, няма імёнаў. Да? Ёсць чалавек. Вось. І яго ўнутраныя болі, памкненні, надзеі. Усё па сутнасці зроблена. Няма сродкаў, каб арендаваць памяшканне, выплаціць акторам ганарары. Мгм. Сценаграфія там і так далей. То бок, як ты казаў, все вымагае грошы. Ну, Не без гэтага. таму, сябры, купляем квіткі, несем грошы, подписываемся і Да. падтрымліваем сваіх, ну, таму што, мне падаецца, это прям важно. У меня есть одно пытанне, прям, это моя асабістая цікавасць, а потым яшчэ так завершым. Я ездила, значит, на такую программу у году, это к 2013-2014, еще была в Беларуси студенткой, и ездила такая стадия Трусту Полан была. Нас повели в польский театр, в Ох-театр. Я, конечно ж, не помню, на что мы ходили, але я была под таким моцным ураженнем, что сцена, оказывается, там, ну, там гледачи сядзяць по два разных бакі в Ох-театры. І для мяне так было такое, а як так можна было? І мне тады з'явілася ідэя, што вот у Польшы тэатральная культура і мастацтва неяк на 3 крокі, вот просто ад сцэнаграфіі. Ну, на некай, ну, тому што ў Беларусі ўсё, вот на той момант тэарт, напэўна, вот калі прывозілі спектаклі, ён уже быў, можа, не быў, ну, карацей, прывозілі такое, што там сцэну маглі завярнуць кудысьці, там, не ведаю, гледачэй на сцэну пасадзіць, а граць там у зале. Але я такая думаю, блин, а чаму у нас вот нету такого? І мне падавалася, какая-то такая ідэя ўзнікла, што вот у Польшы яны так на 3 крокі наперад, чым у Беларусі. Вот такое пытанне, ці ёсць такая вот все ж таки какая-то тэндэнцыя, ці бачыш ты гэта, ці гэта вот все ж таки моя какая-то просто? Мабыць, тады яшчэ, от, ось пачатак 10-х, хутчэй за ўсё так. Нулевыя 10-тыя польскі тэатр быў, ну, просто на некалькі галоў вышэй. Бліжэй да 20-го ўсё ж такі тэндэнцыі ў нашых узаемаадносінаў ездзілі рэжысёры, ездзілі прадзюсары. Ой, ну там глядзелі. росквіт, Абсалютна, вось гэта пайшло. Беларускі тэатр і беларускія творцы, яны ўсё ж такі пацягнуліся у бок развіцця. Да. У бок развіцця менавіта не вось гэтага квадратнага Ну, вот бачання, так. да, что вот тут есть Советский Союз, вот как это школа, только Чехов, только... Вишнёв как сад. это, да, Станиславский. Не, то бок можна по-рознаму. І яно чапляе, яно працуе. Я табе больш скажу, што палякі тыя, якія прыходзяць альбо якія працуюць з намі, яны кажуць нічога сабе. То бок школа, ну, как бы Да. клёвая, да? Да. І тэмп.
Можа, гэта менавіта з таго, што мы не маем іншых рэсурсаў, каб сядзець 4 месяцы там. Я не знаю, а давайте... Нет, я знаю, што я хочу рабіць, я раблю. І хутка, якасна, па сэнсу. І гэтак далей. Таму мы не проста можам вучыцца у палякаў, мы можам вучыць. І ёсць што даць. І гэта 100% пацверджаны факт. Рэцэнзіі крытыкаў таму свідзецелі, да? Як бы гледачы таму свідзецелі. У нас на паказах 90% гэта палякі. То бок, калі мы гралі для беларусаў, такія і залі былі 20-40 чалавек. Ну, як бы. А калі пачалі граць на палякаў? Пачалі граць на палякаў 100-200. Ну, як бы, і ты ж бачыш, што табе не адолжэнне робяць, да? Яны грошы плацяць і прыходзяць. Яны грошы плацяць і шчаслівыя пайшлі. Ну, як бы, зразумела, што ім падабаецца наша школа, тое, што мы робім, як мы робім, пра што, з якімі сэнсамі, з якой энергетыкай. Тут, у Польшчы, наш тэатр, наша школа будзе папулярная. Няхай так і будзе. А так і будзе, а што? Так і будзе. І літаральна, ведаеш, ты так уже так скрозь пра гэта казаў, але, можа быць, мы так падагульнім, азіраючыся на свой шлях і, можа, на сённяшні дзень, вось, якія парады мог бы даць вот беларусу творцу? Ну, я не ведаю, как это без какого-то такого пафоса сказаць, але, ну, человеку, который хоча нешта ствараць у Польшы, можа, недавно приехал, можа, уже давно, але так вот в стол. Ну, вот з чаго пачынаць, што рабіць? Просто рабіць. Рабіць, пачынаць рабіць, хоць за свае, хоць як, да? Але рабіць. Тварыць, тварыць, тварыць. Не выгараць, канешне, але працаваць трудна, са слезамі. Плаче працуе. Да. Мяне заўсёды так просто трясло, калі хтосьці там вось вельмі хацелі паехаць там у Польшу беларусы з Беларусі і кажуць: не, ну я поеду только если меня пригласят. Что ж ты за птица такая, чтоб тебя вот поляки такие: боже, вот его не хватает, вот тут как мы жили, срочно звоните, везите. Нет. Ніхто пра цябе не даведаецца ніколі і нідзе і ніяк, калі ты пра сябе не будзеш казаць. Мне падаецца, это на любую профессию можна абсолютно. Просто хтось абсолютно любую. Просто вельмі часто творцы думаюць, што мы такія выянтковыя, мы такія вось, мы просто будем гениальными, і нас заметят. Ніхто не заметит. Трижды гениальным ты будешь. Фрустранули вас, вот все. Ну, ністети. Ну, попросту трэба паказваць. Трэба не баяцца запрашаць тых, каго трэба. Ну, то бок, палякаў, крытыкаў, рэжысёраў. Хай яны прыйдуць, паплююцца і скажуць: фу, не то, не маё. Но они былі. Яны ведаюць вас. Яны ведаюць тое, што мы робім. Мы памыляемся, ідзем далей. Встали, отряхнуліся, пошли новое зрабілі. Не прокатило это, пошли новое зрабілі. Не рефлексировать, не бояться, что, боже, вот я одно что-то гениальное сделаю, вот, ну, хорошо, 5 лет буду что-то гениальное сделать. Магчыма, гэта таксама трэба. Ну, то бок, хтосьці можа вось менавіта так і что-то вот реально гениальное родиться. Ну, на мой погляд, калі мы кажам суб'ектыўныя, абсолютно суб'ектыўныя погляды, гэта просто працаваць. Памыляцца, працаваць, памыляцца і зноў працаваць. Все, гэта залог успеха, гэта залог таго, што цябе пабачаць, пачуюць. Кожная твоя памылка – гэта твой досвед, гэта твой куфар досведу. Ён нікуды не денецца. І ты скажешь: вот у меня 15 спектаклей было. Хай яны все будуць в мінус. Но калі ты прыйдзеш да кагосьці, да грантадаўцы, табе трэба вот на твой вот реально гениальный проект. Он скажет: а ваше досведчэнне? Что такое? Пожалуйста, 15 секунд. Вижу.
Что он будет спрашивать, был у тебя успех или не был, это же субъективно. Абсолютно. Кто может оценить, хорошо или плохо? І толькі так можна дасягнуць чагосьці лепшага, новага, моцнага і кайфовага. Ну, Дякую, велике. дзякуй вам. Мы усе супер.